Добрый день, люди добрые, молодые, модные, старейшие, мудрые. Добрый день, люди цудные. Ёсць куток на зямлі, дзе крыніцы звіняць, з трыснікамі гавораць азёры, дзе на кожнай сцяжыне курганы стаяць, векавечным парослы аборам. Ёсць шмат куткоў на Беларусі, дзе можа і сапраўдны рай, а я ж сюды душой імкнуся, па лесе мой квяцісты край. Нас на Полесье земелька в красе, як светятся зоры для маток нитей. У нас на Полесье славутый народ, и ёсць в кожнай хате прибыток что год. У нас на Полесье мы рады гостям, поклон от зябров белорусам всем вам. Добрый день вам, люди добрые! Запрашаем вас сардэчна на багач. Багач – свята заканчэння ўборкі зерневых і пачатак азімай сяўбы. У мінулым людзі адзначалі гэты дзень тады, калі апошні сноп быў дажаты. Сноп урачыста прыносілі ў хату, абмалочвалі і сыпалі зерне ў кораб. Затым устаўлялі свечку ў зерне і запальвалі яе. Такім чынам рабіўся багач, які заносілі ў кожны двор у вёсцы з пажаданнямі багацця. Багач, згодна павер'ям, забяспечваў ніву жытам і прыносіў у хату дастатак і шчасце. У праваслаўным календары ёсць свой аналаг багача – ражаство Пресвятой Богородицы. І гэта зусім не супадзенне, бо свята ўраджаю – гэта таксама і дзень шанавання сталай жанчыны, маці берагіні і захавальніцы сямейнага ачагу. У нас на Полессі за святам замацавалася назва багач, але яшчэ яго называюць лукаўдзень, асяніны, багатуха, малая прычысценка. Праваслаўныя хрысціяне урачыста сустракаюць ражаство Пресвятой Богородицы 21 верасня. Багач таксама адзначаюць у канцы верасня, калі заканчваецца ўборка яравых і пачынаецца азімая сяўба. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, бідні дівчина стояла, бідні дівчина стояла. Коси ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. У дзень багача вяскоўцы абыходзілі вёску, неслі з сабой кораб з жытам, запаленай свечкай і заходзілі ў кожны двор. Абыход двароў лічыўся магічным і павінен быў абараняць гаспадароў ад бед, хвароб і напасцей. Добрый день, люди добрые! День добрый, гости заданы. Завіталі мы до вас у хату з багачом багатым. Дякую Богу, уродила жито. Осыпай, господа. Урожай бывает не столько от росы, сколько и от поту. Хай от доброго зерня будет богатый урожай. Бо зямля, як талерка, што пакладзеш, то і возьмеш. Бачу добрый урожай у гаспадароў. А мы яшчэ і пачастуем гасцей дарагіх. Багача пакідалі ў адной з хат, дзе ён захоўваўся цэлы год, прыносячы дастатак і дабрабыт. У
У гэтай хаце уладкоўвалася абрадавае застолле з песнямі, танцамі і гульнямі. Галоўнымі гасцінцамі лічыліся хлеб і мёд. Будь ласка, частуйтеся. Сухарики, чупчики, девчина. Девчина, девчина, девчина. Сухарики, чупчики, ламала. Ламала, ламала, ламала. Ой, ты нам пучочки вязала. Вязала, вязала, вязала. Сын хата багата, ты не рада. А самая богатейшая тая, у якой гушать песни, гульни, ды танцы. А може ми і потанцуємо? Потанцуємо! Ляжить мужичок у золотым каптане, сам устать не може, а люди його подимають. Яго б'ють калами, режуть ножами. Зато і яго так любять, що всі його люблять. Ну что ж, дорогие гостики, повеселились и хопить. Будем мы с богачом у іншої двори. Гостики мои дороженькие, дякую велике, что вы все до нас пришли. Дай Боже вам, мои колосушки, как усё життя вы в счастье прожили. Здорово бывайте, и нас не забывайте. Раз вот, до нас у гости, богачом завитайте. А на развитание мы разом заспеваем вам добрую песню. Треба признать, треба сказать, дитина не завітать, і з каченцом разом спою, той, що хочем бути